Павел Севярынец. Беларусь – гэта святое. Літаратурныя зацемкі. Калісьці я чуў такую формулу. Пра Бога трэба гаварыць ціха, а лепей наогул моўчкі, як з самім сабою. Сэнс выказвання быў у тым, што ўсё абгаворана, ўсё сказана, і цяпер трэба толькі настроіцца на пэўную ноту, каб адчуць яе. Благадаць. Дзіўна назіраць, як беларуская мова падбірае словы для перадачы гэтага царкоўна-славянізму. Боская ласка, дар Божы, мілата, раскоша, любата, хараство. Адназначна перакладу няма, а сам арыгінал у беларускай мове немагчымы, бо благі, блага даць. Кніга Паўла Севярынца «Беларусь – гэта святое» прапануе сваю ноту настройкі і аўтара, свайго майстра. Агулам правёўшы ў турме больш за 11 гадоў, ён выпрацаваў сваю практыку светаўспрымання, зрабіўшы яго стрыжнем сімбіёз беларушчыны і хрысціянства. Апынуўшыся ў зняволенні, мусіш знайсці сваю рацыю свету. Таму, уласна, пра турму ў кнізе ні слова. Гаворка ідзе пра уяўленне, пра тое, каб запусціць апіоідную сістэму мозгу, якая і адказвае за рэгуляцыю болю і задавальнення. Якраз на гэтую сістэму ўздзейнічаюць абязбольвальныя рэчывы, якія выклікаюць эўфарыю. Але ў нашым выпадку гэта можа быць і набажэнства. Кніга мае жорсткую структуру, яна ілюстраваная дакументальнымі малюнкамі храмаў і ўключае вершы Паўла Севярынца, а таксама сентэнцыі, якія нібы вехі пазначаюць шлях. Назва «Беларусь – гэта святое» гучыць як максіма, большага не скажаш, таму і інтрыгі не ўзнікае, яе ў задуме няма. Напэўна, гэтае выказванне не столькі літаратурнае, колькі з нейкай іншай сферы, напрыклад, з імшы. Святое, тлумачыць Севярынец, аддзеленае Богам для жыцця вечнага. Веру, Беларусь будзе жыць у вечнасці, вольна і светла. Канец цытаты. Святое – тое, што адбылося, завершаны вобраз, нічога не памяняеш. Беларусь – гэта святое. Хоць, вядома, думка, што памяняць назву было б карысна, накрыю, напрыклад, пра што думаў яшчэ Ластоўскі, прысутнічае. Каб не ўзнікла гэтая Русія ў асацыяцыях. Хоць лепей, вядома ж, каб расейцы аддалі тую назву «Русь», якая, уласна, і азначала заўсёды Беларусь і Украіну. Выходзіць, што святое насамрэч несупакоенае, яно ў самым цэнтры меркаванняў і магчымых перамен. На маё адчуванне, тут, можа быць, больш адпаведным было б слова «жывое». Беларусь – гэта жывое. Такі сэнс мне і вычытваецца ў тлумачэннях Паўла Севярынца, калі, вядома, не лічыць абавязковым для аўтара рэлігійны кантэкст, калі не бачыць у ім непарушную завершанасць. Што ніяк аўтару і не замінае. Што робіць Бог, ён можа падміргнуць табе, а ты яго можаш парадаваць. Яго можна уключыць, зрабіць з ім селфі. Зразумела, што гаворка ідзе пра уяўленне.
І вечнасць панятак, які таксама патрабуе ўяўлення. Напрыклад, калі ў тэлефільме расказваюць пра пэўнага мурашку, які не змяніўся за мільёны гадоў, жыў яшчэ ў часы дыназаўраў і ўнёс важкі ўклад у развіццё ўсяго жывога на зямлі, уявіць гэта не так проста. Але я разумею, што гаворка пра таго мурашку, такога, якіх я шмат сустракаў, і вось яны, памёршы, ператварыліся ў адзінку свайго віду і ўжо як від паўплывалі ды ўзялі ўдзел у агульным развіцці. То бок мурашкі жывуць мільёны гадоў як від, і як від важныя для ўсіх. Верагодна, так жывуць усе ў прыродзе, апроч чалавека, які цэніць уласную індывідуальнасць і надае вялікае значэнне сваёй індывідуальнай смерці. Павел Севярынец. Беларусь – гэта святое. Літаратурныя зацемкі. Як функцыянуюць розныя сімвалічныя праявы, можна зразумець з іх параўнання з іншымі літаратурнымі прыкладамі. Ось у Севярынца выслоўе «Бель Беларусі не проста чысціня, а святасць». Мне згадваецца верш Уладзіміра Караткевіча «Павешаным 1863 году», з якога Лявон Вольскі зрабіў магутную песню, дзе бель успрымаецца як хвароба, як белакроўе. У крыві краіны нашай бель, прыходзіць час смяротных сноў, і нашай волі карабель няскораны ідзе на дно. З рэлігіяй у Беларусі таксама няпроста, кажу я, гледзячы на тое, як Павел Севярынец выдае свае сентэнцыі. Пакуль беларусы з беларусамі не пачнуць размаўляць па-беларуску, ніякай вольнай Беларусі не будзе. Гучыць як заклён. Беларускую мову, светлую, звонкую і спеўную, сам Господ Бог стварыў для словаў веры, надзеі і любові. У беларуса 3 душы, а не 2, як у Максіма Гарэцкага. Беларусь – гэта 10 мільёнаў геніяў. Пачынаючы ад прыходу сюды Расіі і ліквідацыі масавай у Беларусі уніяцкай царквы на карысць РПЦ ў сярэдзіне 19 стагоддзя, да панавання РПЦ і рэпрэсіяў супраць усіх хрысціянскіх канфесіяў на працягу 20-го. Да больш за 30 гадоў панавання праваслаўнага атэіста Александра Лукашэнкі, які параўноўвае сябе з Богам і насаджае КГБ па ўсёй вертыкалі. Гэта час дэсакралізацыі паняційнага апарату ў вуснах народу. Такіх словаў, як святы, Бог, Христос. Сама рэлігія за гэты час пераўвасобілася ці то ў службу КГБ, ці то ў інтрыгі Ватыкана, а уніятаў, якіх была некалі большасць у Беларусі, засталося 1%. Царква цяпер пад гнётам спецслужбаў рэжыму. Але гэты прыгнёт застаецца па-за настройкамі Паўла Севярынца, так быццам гаворка ідзе пра ўсе цэрквы, сабраныя ў адзін артыкул пра рэлігію. Скажам, калі параўноўваць становішча ў Беларусі і ў краіне, мы пабачым жывую паўнавартасную структуру там
і літаральна пачаткі дзейнасці неабыякавых людзей пад рэпрэсіямі тут. Дэсакралізацыя настолькі моцная, што людзі ахватней асацыююць сваю веру з культурай. Павел Северынец. Беларусь – гэта святое. Літаратурныя зацемкі. Калі браць малюнкі храмаў, а іх больш за 70, дык, здаецца, увесь гэты візуальны шэраг гатовы расказаць сваю гісторыю з крыўдаў і скаргаў, якіх за гісторыю сабралася вялізнае мноства. Здаецца, толькі ў адным подпісе застаўся гэты след. Спасская царква ў Заслаўі, касцёл і кальвінскі збор 16 стагоддзя. А, скажам, Успенская царква ў Сар'і, так гэты храм называецца цяпер, збудаваная як неагатычны касцёл Найсвяцейшай Панны Марыі пасля паўстання Каліноўскага, забраны РПЦ з прычыны яго прыгажосці. Увогуле, менавіта ў параўнанні старой, пераважна каталіцкай архітэктуры з пазнейшымі праваслаўнымі ўзорамі візуальна пазнаецца і ўспрымаецца вялізная эстэтычная розніца Беларусі еўрапейскай і Беларусі залежнай, падрасейскай, за якой не проста камяні, а пакуты і цярпенне многіх пакаленняў нашых продкаў. Вось Успенскі сабор у Віцебску, збудаваны ў стылі віленскага барока, як езуіцкі, а пасля уніяцкі храм, адноўлены ўжо як сабор РПЦ. Ці абарончая царква ў Мураванцы, таксама адабраны на карысць РПЦ уніяцкі храм. Тое самае з абарончай царквой у Сынковічах, храмам, які належаў да Канстантынопольскага цэнтру, быў тым, што называюць старым беларускім праваслаўем, а сёння далучаны да РПЦ. Тое самае з вялікай колькасцю храмаў, збудаваных у стылі віленскага барока, якія належаць Маскоўскаму патрыархату Расіі, з менскім касцёлам Бернардынак, які цяпер катэдральны храм РПЦ. І сабор РПЦ ў Мазыры быў збудаваны як касцёл пры кляштары бернардынцаў. На жаль, гэта тыповыя гісторыі і расійскія назвы храмаў, быццам пячатка, якая пад святасцю быццам зацвярджае колішнюю несправядлівасць. Святое ўвогуле ці можа быць да дзяржавы ў цэлым, з яе прымусовымі інстытутамі, турмамі і цяперашнім афіцыйным канцэптам рускамоўнай, камуністычнай, паводле крыві, антыэстэтычнай. Тое, што ў іх у галовах. Але мы тут цяпер іхным стараннем эмігранты. Магчыма, каб ізноў сакралізаваць слова «Бог», трэба змяніць адносіны да таго, каго ён стварыў паводле падабенства свайго. У кожным разе гэта як вера пэўных людзей, вера, якая па ідэі мусіць быць, стаць вераю для ўсіх, стаць дзеяннем для ўсіх. Насуперак моцнаму супраціву не проста дэкларацыя таго, што мусіць быць, але не ёсць для вертухая і пракурора. Трэба прызнаць, што гэтыя людзі пазбаўленыя уяўлення. Яно замінала б ім выконваць загады, успрымаць людзей і краіну так, як прапануе Северынец. Цытую. Але з часам я пачаў разумець, што малітва гэта не толькі пра тое, пра што ты просіш, яна пра тое, ці даеш ты Богу
быць побач з табой насамрэч, а не толькі ў словах. І калі ты гэта дазваляеш, нават у самых цяжкіх умовах з'яўляецца адчуванне ўнутранай прасторы, якую ўжо нельга адабраць. Але менавіта там я раптам асабліва востра адчуў: Беларусь не проста краіна, не проста зямля паміж усходам і захадам. Беларусь — гэта тое, што Бог уклаў у сэрца, і калі ўсё астатняе адабраць, яна застаецца. Канец цытаты. Кніга пра уяўнае. Калі вы адчуваеце падобную настроенасць, яе можна чытаць як практычны параднік для выжывання ў турме. То бок трэба разумець, што чытанне — гэта і ёсць праца з уяўным. І тут пытанне, як са сваім уяўленнем знайсці сабе аднадумцаў як сярод іншых людзей, так і сярод тых, хто пазбаўлены уяўлення. Можна хіба, калі гэтыя думкі возьме на ўзбраенне дзяржава, тая самая, што сёння начыста пазбаўленая уяўлення. Павел Северынец. Беларусь — гэта святое. Літаратурныя зацемкі. Каб паверылі ў тваю уяву, ключавое слово «вера». Каб паверылі. Канструкт змыкаецца ў сентэнцыі «вера, мова і памяць — тое, на чым трымаецца нацыя». У прынцыпе, гэта як пераход да віду. Чаму нацыя — гэта тое, за што ганарова памерці. Але вера тут уяўная, у што трэба паверыць. І тут прыгадваецца Леў Талстой і ягонае даказванне, што не веры ў Бога трэба патрабаваць, а веры Богу. Я згадваю, як паўстаў беларускі рух майго часу. Маю на ўвазе менскую майстроўню амаль паўвека таму. Важным тут было адкрыццё несавецкай беларушчыны і поўная супрацьлегласць яе беларушчыне школьнай, савецкай. То бок, калі ты ў школе глядзеў на беларускія ўрокі як на тое, што табе ніколі не спатрэбіцца ў жыцці, а так глядзелі ўсе, у тым ліку і настаўнікі, дык раптам, адкрыўшы для сябе не савецкую, а дакладней дасавецкую беларушчыну, мы адчувалі яе як свой адабраны скарб. Галоўнае, чым прамяніла тая беларушчына, гэта яе прыроднасць і годнасць, чаго цалкам была пазбаўленая беларушчына школьная. Не ведаю, ці можна назваць класычны правапіс Тарашкевіча сакральным і ці можна лічыць савецкі правапіс антысакральным, але гэтае пытанне адчувальна цікавіць мяне. І ўвесь беларускі нефармальны друк, які выходзіў у канцы 80-х, пачатку 90-х, выходзіў Тарашкевіцай. Тут пытання не ўзнікала. Усё прымалася як і вяртанне рэлігіі. Нейкія змены тут пачнуцца са з'яўленнем Лукашэнкі. Цікава, што ўвесь беларускі царкоўны і нецаркоўны друк, а гэта першая палова 20-го стагоддзя, выходзіў у Вільні Тарашкевіцай або лацінкай. У той час, як у атэістычным Менску праводзілі моўную рэформу і расстрэльвалі паэтаў і мовазнаўцаў.
Крыху дзіўна, што Павел зрабіў часткай сваёй аўтарскай канцэпцыі школьны правапіс. Але для мяне гэта справа адчуванняў. І я дакладна ведаю, што школа рабіла мяне расейцам, а не савецкая беларушчына наадварот. З уласнага прыватнага досведу Павел Севярынец настойліва выводзіць свайго роду персанальную тэрапію, якая відавочна палягчае яму знаходжанне ў турме, якая сістэматызаваная і мэтанакіраваная можа стаць прыкладам выжывання для іншых.